Пасля амаль 6 гадоў за кратамі і месяцаў поўнай ізаляцыі ад свету адзін з самых вядомых палітычных лідараў Беларусі Мікалай Статкевіч нарэшце вярнуўся дадому. Аднак гэтая навіна, якую так чакала грамадства, аказалася з вельмі горкім прысмакам. Статкевіч не проста выйшаў на волю, ён быў літаральна спісаны са шпітальнага ложка пасля цяжкай хваробы. Як паведаміла яго жонка Марына Адамовіч, яшчэ 21 студзеня ў Мікалая здарыўся інсульт, інфаркт галаўнога мозгу. Яго экстрана перавезлі з калоніі ў глыбокім у Менскую больніцу, дзе лекарам прыйшлося змагацца за яго жыццё. Стан палітыка застаецца складаным, у яго відавочныя праблемы з маўленнем, камунікацыя даецца з вялікай цяжкасцю, хоць асноўныя фізічныя функцыі арганізма, дзякуючы прафесіяналізму медыка, удалося аднавіць. Гісторыя хваробы Статкевіча – гэта яшчэ і сведчанне жорсткай турэмнай сістэмы. Стала вядома, што пасля таго, як у верасні мінулага года Мікалай адмовіўся з'язджаць з краіны і застаўся на мяжы, стаўленне да яго ў калоніі стала яшчэ больш суровым. Яму не толькі надзявалі мяшок на галаву падчас перавозак, але і пазбавілі неабходнай медычнай дапамогі. Замест жыццёва важнага прэпарата Ксарэлта, які палітык павінен быў прымаць пастаянна, яму выдавалі звычайны аспірын. Такая замена лекаў магла стаць непасрэднай прычынай інсульту. Само вызваленне Статкевіча выглядала як паспешлівая спроба ўладаў пазбавіцца ад адказнасці за жыццё палітвязня. Марына Адамовіч даведалася, што можа забраць мужа літаральна за 5 хвілін да выхаду. Начальнік турэмнага шпіталя проста прапанаваў ёй напісаць заяву, каб Статкевіч мог працягваць рэабілітацыю ў хатніх умовах. Афіцыйны Менск спрабуе выставіць гэта як акт міласэрнасці, але аналітыкі ўпэўненыя, Лукашенка проста не захацеў мець праблемаў, асабліва цяпер, калі спрабуе аднавіць дыялог з Захадам. Цяпер Статкевіч дома, але яго становішча застаецца падвешаным. Яго вызвалілі без пашпарта, без медычнага эпікрызу і без выразнага разумення яго прававога статусу. Гэта стварае велізарныя перашкоды для нармальнага лячэння. Сям'я не можа звярнуцца ў афіцыйныя рэабілітацыйныя цэнтры або вывесці яго за мяжу. Сёння рэабілітацыя Мікалая – гэта спакой, хатняя ежа і парады лекараў, якія дапамагаюць неафіцыйна. У нас у студыі былы палітвязень і белсатавец Еўген Меркес, а на Zoom-сувязі ўрач, намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета ў сацыяльнай палітыцы Станіслаў Салавей. Вітаем. Станіслаў, вітаем. Еўген, добрый дзень, добрай раніцы. І спадар Станіслаў, да вас першае пытанне. Глядзіце, Статкевіч застаецца ў Беларусі, гэта аўтаматычна азначае ў небяспецы. Ён не сядзіць ціха, а выразна вяртаецца ў палітыку. У сваім новым тэлеграм-канале ён днямі апублікаваў вельмі трывожны прагноз, пачатак Трэцяй міравой вайны, уцягнення ў яе Беларусі, гэтак далей. Што для ягонага стану здароўя будзе азначаць новы арышт для чалавека, які прайшоў праз інсульт і яшчэ недакладна ачуняў? Дай Божа, каб яго не было гэтага. Согласен. Нужно же понимать, арест, мы говорим про какую страну. Если бы это был арест в любой нормальной стране, то в глобальном плане ничего. И если бы мы говорим про страну, где могут заменить одно лекарство на другое с абсолютно другим механизмом действия, как минимум повторением инсульта. То есть инсульт уже случился, мы не знаем причины, то есть для этого нужна все-таки выписка, потому что инсульт обычно это следствие, а не какой-либо проблемы. Если эти заболевания не контролировать, просто повторится инсульт. А последствия уже в зависимости от того, повезет или не повезет. А вось гэты выраз, яго давялі да інсульта з пункта гледжання ўрача, гэта мае права на жыццё, такі выраз, давесці да інсульта? Ці інсульт гэта нешта іншае? Я перед этим благополучно поконсультироваться с коллегами с учетом того, что инсульт все-таки не мой основной профиль. Замена препарата Ксарэлта на аспирин могла не справиться, скажем так, могла брать защиту от инсульта, и при наличии другого заболевания, то почему назначила Ксарэлт, благополучно могло привести. Поэтому да, если ему заменили Ксарэлта на аспирин, довести до инсульта юридически вряд ли корректно, но за халатность, как минимум, врачу, тому, кто это сделал, что я не думаю, что это врач, скорее это начальник колонии, у которого есть такое, все, заменяйте. Там разжижает кровь, тут разжижает кровь, какая разница? За это человек должен понести ответственность, потому что это немножко рукотворно. Евген, даже не немножко. Вы таксама былі ў Гомельскім СІЗА, ў Шклоўскай калоніі па палітычным абвінавачванні.
ну, не ведаю, ці можа такая, ці мае рацыю доктар, ці мае рацыю дактары пра тое, што вось замена прэпарата можа давесці чалавека да такога, да чаго давялі Міколу Статкевіча. Я не доктар, напэўна, спецыялісты разбіраюцца лепей, але, канешне, вось атрыманне лекаў наогул не такая простая працэдура ў месцах зняволення. І, адпаведна, ты можаш часам прапусціць там дзень прыёма проста таму, што ну, няма доктара, напрыклад, альбо там не ўдалося атрымаць пэўную пігулку. І для людзей, у которых ёсць крытычныя захворванні, гэта можа быць сапраўды фатальна. А як за кратамі ўвогуле адбываецца вось гэты працэс, калі ты адчуў сябе дрэнна, нешта баліць? Ты, мабыць, не ведаеш. Вельмі дрэнна. І вось ты сігналізуеш, я не знаю, грукаешся ў дзвер, кажаш, мне дрэнна, што далей адбываецца і як хутка гэта адбываецца? Рэагуюць яны ўвогуле? Яны, в прынцыпе, рэагуюць не надта ахвотна. У большасці месцаў гэта часта залежыць ад таго, наколькі крытычная сітуацыя, да, калі ў цябе сапраўды там ужо сэрца будзе адмаўляць, то, ну, канешне, будзе перапалох пэўны. А далей ўсё таксама адрозніваецца ад калоніі да калоніі, ад канкрэтнай змены доктара, але ніхто асабліва не зацікаўлены штосьці табе там дужа моцна дапамагчы, і гэта часта твой ужо абавязак як бы падымаць усіх там навышы. То бок хутка не пабягуць. Ну, спасаць. Там плюс да ўсяго яшчэ ёсць унутраныя пратаколы, да, то бок пакуль яны прыбягуць, пакуль там зойдуць, пакуль начальству доложаць, а гэта ў некаторых крытычных сітуацыях тыя самыя каштоўныя хвіліны, которые вырашаюць, будзе чалавек жыць альбо не. Да пана доктара таксама звернемся. Ведаем мы два кейсы, мы ўсе разам ведаем два кейсы, кейс Алеся Пушкіна і кейс Марыі Калеснікавай. Гэта падобныя захворванні, гэта ўсё пра адно і тое ж, але Марыя Калеснікава аперацыю атрымала, а з Алесем Пушкінам мы вось развіталіся. Але хвароба была адна і тая ж. Мабыць, ёсць ідэі, ці, мабыць, ёсць інфармацыя з калоніяў і з месцаў, дзе яны былі, чаму вось паспелі дапамагчы, і ці было гэта зроблена спецыяльна, каб адным дапамагчы, а іншым не? Ну, тут можно всегда спросить у Марии Колесниковой, просто если мы говорим про конкретную ситуацию. Статистика вещь довольно скучная, и нужно понимать, ей какое количество людей, находящихся в колонии, получает прободные язвы. Различается ли это количество с теми, кто не сидит сейчас в колонии, потому что заболевание очень нечасто, но все равно встречается. И нужно понимать, что происходило в каждом конкретном случае. Прободная язва коварна тем, что очень сильная боль в первые часы, потом наступает период минимума благополучия, когда вроде как ничего и не болит. Потом развивается уже полноценный перитонит, и это уже, скажем так, очень сильно упущенное время. Почему Марии Колесниковой успели сделать операцию, Лесе Пушкину нет? Ну, тут можно очень много фантазировать и догадываться про то, что кто-то был не в настроении, просто проигнорировали жалобу. Может быть, какие-то еще другие, но правильно говорят, тот же инсульт, есть правило золотого часа. То есть очень важно быстрый контакт и быстрое начало лечения. Ситуации прободной язвы — это не мгновенная смерть, то есть инсульт, условно говоря, да, можно не довести до больницы даже в условиях гражданской, скажем так, медицины. В условиях прободной язвы у человека были боли, у них были боли в моменте очень сильные, и это просто игнорировалось. Поэтому очень надеюсь, что этот случай будет разобран, и те, кто, по сути, лишил помощи, это понесут ответственность. Отдельная проблема стоит то, что, в принципе, человек, у которого есть язвы, который чаще всего имеет какие-то проявления, дойти до прободной, ну, то значит, что, скорее всего, определенное количество месяцев назад просто проигнорировали жалобы, что у человека болит живот. Ну, болит и болит, подумаешь. Не умираешь же. Евгений, а вось ситуація з Пушкіним, тое, што ну забілі чалавека, вось мы так это называем. За шуркам. Як гэта выглядала, успрымалася за кратамі? Я не пра тое, што як адчуваецца свая небяспека, а пра тое, якія высновы рабілі палітвязні і іншыя вязні па гэтых кейсах, ці пра гэта было вядома? Ну як, перастрахоўваліся просто, ты просто разумееш, што вельмі часта твоё здароўе ў тваіх уласных руках, і чым больш актыўны ты будзеш у выпадку нейкай небяспекі, пагрозы, крытычнай сітуацыі, тым больше шансы ў цябе і выжыць, і здароўе сваё захаваць,
і гэтыя кейсы, канешне, абмяркоўваліся негалосна, бо гэта была пэўная забарона. Зразумела, што калі вы будзеце занадта часта абмяркоўваць, што здарылася за Шуркам, то рабяты, которым трэба, яны распавядуць наверх пра тое, што адбываецца ў атрадзе. Ну, на прыкладзе Шурка, наколькі я памятаю, ён жа быў якраз такі ў ШИЗА, калі ўсё гэта здарылася. Я таксама бываў у ШИЗА ў шклоўскай калоніі і магу зразумець, як адбывалася ўзаемадзеянне. Напрыклад, чалавеку становіцца кепска ўнутры камеры. Пакуль прадольны вартавы заўважыць эту сітуацыю, ён не мае права адчыняць дзверы самастойна без прысутнасці начальства, умоўна кажучы. Пакуль ён там патэлефануе начальніку, пакуль начальнік дойдзе, пакуль яны разам прымуць рашэнне адкрыць дзверы, зойдуць, убачыць карціну. Ага, трэба выклікаць дактароў, патэлефануюць дактарам. Пакуль доктаркі там апрануцца, пройдуць эти 100-150 метраў, не надта ахвотна, у суправаджэнні таксама патрэбны супрацоўнік. Это все вось тыя самыя лішнія хвіліны. Яны прыйдуць, прымуць рашэнне, напрыклад, што трэба ўсё ж такі хуткую выклікаць. Мы самі ўжо гэту сітуацыю не вывозім. Трэба, каб хуткая меддапамога прыехала. Пакуль хуткая меддапамога прыедзе, пакуль яна праедзе КПП, пакуль яе запусцяць, прапусцяць, а гэта хвіліны, калі вырашаецца лёс чалавека. Слухайце, Яўген, Станіслаў, я нават не ведаю, да каго будзе гэтае пытанне. А ці увогуле, ну, жудаснае слово, лайфхак, так? А ці ўвогуле магчыма дбаць пра свае здароўе за кратамі? Што трэба рабіць дзеля гэтага? Як гэта жыццяўляць? Вось я ведаю, што ніхто мне, напрыклад, не дапаможа. Як існаваць у гэтай сітуацыі? Як жыць? Ну, вось вы былі за кратамі, Яўген. Давайте перш за ўсё пра вас, потым папрошу Станіслава адказаць на гэтае пытанне. Ну, напэўна, першая парада была б разумець, што твоё здароўе ў тваіх руках. За цябе ніхто думаць не будзе. Другое, там, не саромецца і ў выпадку нейкіх сітуацый адразу падымаць. Чым больш шума будзе, бо у нас краіна, што называецца, рэзананснага права, тое ж самае і ўнутры калоніі, ўнутры СІЗА адбываецца. Трэцяе, думаць адразу наперад, то бок пралічваць, таму што на шмат якія працэсы трэба вельмі шмат часу. Табе трэба новыя пігулкі атрымаць, табе трэба загадзя ўжо пачаць пісаць нейкія заявы, каб іх атрымаць, бо, можа быць, не адразу адкажуць, а ты ў выніку потым згубіш гэты там тыдзень прыёма лекаў. І, адпаведна, апошняя парада будзе досыць самая галоўная, разумець, што як бы прям займацца здароўем досыць цяжка у любых месцах зняволення. Гэта хутчэй пытанне таго, каб мінімізаваць страты здароўя. Зразумела. Станіслав, якія вашы, мабыць, лайфхакі, мабыць, не канкрэтна ў дачыненні да кратаў, але ў крытычным... Яшчэ дадам, што ёсць яшчэ, вось вы вывучаеце сітуацыю з тым, якія парушэнні ёсць за кратамі, у калоніях, якія робяць лекары, і ці можна даць такую параду чалавеку, палітвязню ці вязню, каб ён быў больш актыўны, ці наадварот, вось кажуць, вядзі сябе добра, ціха сядзі, лепш, там, твае добрыя паводзіны ўплываюць на тое, як цябе будуць лекаваць і як цябе будуць ратаваць. Ці ёсць такія нейкія назіранні? Ну, такой статистики, к сожалению, нет. В плане, в принципе, полностью согласен, что чуть думать наперед, некорректное слово, есть такой термин агравация, то есть когда ты усиливаешь жалобы, рассказываешь, что все гораздо хуже, чем есть, это, наверное, действительно может сработать. Проблема действительно в том, что сохранить здоровье невозможно. Здоровье, в принципе, зависит от многих вещей. Как минимум от питания, нормального сна, от нормального отдыха. Это базовая основа. Лишение сна, в местах заключения, это уже, к сожалению, практика. Лишь питание можно поставить просто, какие выходят политвязни, какими повыходили внешне. То есть сохранить здоровье, попав в белорусскую тюрьму, сейчас практически невозможно. Стараться минимизировать вред. Ну, к сожалению, у меня нет ответа на этот вопрос. Нет, невозможно. Практыкаванні. И очень сильно влияет лотерея. Так. Яўген, фізічнае практыкаванне рабілі які-небудзь? Што адбываецца? Шмат у якіх выпадках гэта не надта заахвочваецца. Афіцыйна это забаронена рабіць, адпаведна... нават так. Ну да, калі ўнутры камеры ты яшчэ можаш там пэўны час пазаймацца, там ацісканне зрабіць, калі няма нейкага вартавога побач, то ў калоніі ўжо цяжэй. Да, гэта не надта заахвочваецца, каб вы там самі па сабе... Не, ну можна выйсці ў лакальны участак і, напрыклад, там
Нешта парабіць. падцягванне зрабіць, але калі вы пачнеце нейкае жалезе цягаць, то это ўжо забаронена. Это трэба рабіць так, каб ніхто асабліва не бачыў. І ці ёсць таксама нейкія назіранні з людзьмі, з якімі вы былі побач і пра вас, ці патрэбна, як вось кажуць у гэтых там старых лагерах там пры Сталіне, захоўваць энергію, ну нібыта, чым менш я рухаюсь, чым менш я там вытрачаю гэту энергію, тым лепей сябе адчуваю, бо мала вельмі ежы. Ці наадварот, вось ну якая-небудзь актыўнасць, нават калі ў гэтым там у дворыку гэтым ёсць нейкі варыянт рухацца болей, мабыць. Ну, тут ужо пэўную стратэгію выжывання кожны абірае сам, у адпаведнасці са сваімі нейкімі ўпадабаннямі, са сваімі поглядамі. Я ведаў хлапцоў, якія і прытрымліваліся падыхода, што чым менш я буду падвергаць сябе там любым небяспекам, любым траўмам, тому што траўмаванне, напрыклад, вялізная праблема. Ты можаш выйсці там на маленькую прабежку, падвярнуць нагу, ну і у цябе потым вялізныя будуць праблемы. І іншы бок, гэта, канешне, ўжо там, калі ты спрабуеш наадварот максімальна мінімізаваць затраты і вось. Станіслав, і апошняе пытанне да вас. Што рабіць чалавеку, які вось выйшаў з-за кратаў? Куды ісці, які чэкаут адразу рабіць, нават калі ён нічога не адчувае і яму падаецца, што ўсё добра са здароўем, але ці трэба ўвогуле ісці, і што трэба чэкаутнуць? Ну, к сожалению, я сильно сомневаюсь, что есть кто-то, кто провел в колонии или в тюрьме больше года, и его ничего не беспокоит. По тем данным, что у нас получается анализировать, к сожалению, чаще всего это зубы, практически 100% тех, кто выходит, имеют проблемы. Это зрение, просев, рассаживается, скажем так, желудочно-кишечный тракт. Поэтому, как минимум, я бы рекомендовал... Ну, понятно, что в Беларуси тихо невозможно. Мы знаем про то, что вышедшие политические заключенные благополучно находятся под контролем, то есть поехать в полный санаторий, просто нормально отоспать, на нормальное питание, значит, восстанавливать физическую активность, потому что это тоже нужно делать довольно грамотно. Это невозможно. Поэтому хотя бы стоматология, хотя бы просто офтальмология, нужно кишечный тракт, потому что, к сожалению, питание оставляет желать лучшего, если сказать очень мягко. Зразумела. Дзякую вялікі, што далучыліся да нас. З намі быў намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету па сацыяльнай палітыцы Станіслав Салавей, медык наш, які заўсёды нас кансультуе. А у студыі былы палітвязень, белсатавец Яўген Меркес. Женя, дзякуй. Дзякуй, што вы з намі.